podążali Twoimi zapowiedziami w naszym osobistym i gромадским życiu. To nie mogli się jeszcze больше poznawać i lubić Ciebie, lecz my zjednane z Tobą przez święty chrost. Daruj, Panie, daruj narodu swojemu, bo na wieki miłosierność Twoja. Зазнавав у свята у неділі про необов'язкову працю, занедбання святої і мши, за нягодне приймання святої комунії, за всілякої обіякове, що одношено для Тебе, присутного на святейшому сакраменті. Daruj, Panie, daruj narodu swojemu, bo na wieki miłosierność Twoja. За збиття служенства, прошення служенської вірності, за забойство ненароджених дітей, за грех п'янства, за розпусту і за кожний дренний приклад, які ми дали нашим ближнім. Daruj, Panie, daruj narodu swojemu, bo na wieki miłosierność Twoja. За марнування громадської майомості, за несумленністю праці, всілякої недоброзичливості і обіяковості та потребу людей, за все, що суперечить Твої заповіді любові. Daruj, Panie, daruj narodu swojemu, bo na wieki miłosierność Twoja. За недохоп мужності, визнавання Тебе і відказності за Твій Костюл, за те, що ставили матеріальні коштовності вище за Тебе, за обіяковість батьків і дорослих, за християнське виховання дітей і молоді, за те, що не свідчимо в Тобі у світі, який нас окружає. Daruj, Panie, daruj narodu swojemu, bo na wieki miłosierność Twoja. Серце Єзуса годне найбільшою любов'ю, знак нашої вдячності для направи крові учиненої Тобі нашими правинами. Отдаємо Тобі наше серце і обіцяємо більше ніколи не ображати Тебе. Просим, умацуй нас в этом постановлении, Ты живешь и владаешь на веки вечные. Присвячення роду людського найсвятейшому серцю Єзуса. У Єзу наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтара. Ми Твоя власність і Тобі належить хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, как еще больше з'єднатися з Тобою. Многие зачем не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу ласкавейших и притуливших до святого сердца Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступились от Тебе, але и сынам марноправным, які Тебе покинули. Допоможи нам, вернусь святий батьківський дом, і не згибли наші любові. Будь владаром для тих, хто помилково чи про зв'язку одлучився от Тебе. Пригляди их до пристанку правды и единства веры. Как худка настала одна у чарни один пастырь. Одари Костел Твой беспечную свободу. Дай всем народам супокой и сгоду. Учеников наущой тямли, от краю до краю, один узночився во вас. Хвала Божому серцу, раз якое прийшло до нас збавлення. Йому хвала і пошана на віки. Амен. Святейшим сакраменте покину нам успомин своему. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владаешь с Богом Отцом в едности Духа Святого, Бог
прозуще веки вечные. Подрыхтуемся, дорогие братья и сестры, до набажэнства крыжовой дороги. Каждый из вас, атрымоўвае або ўжо атрымаў картку з песнямі, якія сёння будзем выкарыстоўваць падчас нашага набажэнства. Сёння набажэнства праводзіць моладзь, раз дзеці, цяпер моладзь, наступную пятніцу сем'і. І гэтыя спевы, якія на гэтых картках ёсць, будзем спяваць паміж стацыямі. Яны на лацінскай мове, таму цяпер папрошу Лізу, каб мы яшчэ маглі прарэпеціраваць. Першую песню будзем спяваць один раз, а другую і трэцюю будзем паўтараць два разы. І так будзем пасля стацыі маліцца словамі гэтай песні. Pierwsza pieśń per crucem tuam adoramus te domina, łacińskie słowa oznaczają transkryptwo i będziemy adoruję Ciebie, oddaję Ciebie chwału Panie. Dziękuję Was. Давайте пару раз пропоем песни, которые на карточках написаны. Первая песня «Per crucem tuam», я сейчас прочитаю, чтобы понимали, как читается. «Per crucem tuam adoramus te domine». Два раза повторяется. И третья и четвертая строчка «Crucem tuam adoramus te domine». Первая строчка повторяется два раза и поется таким образом. Я пропою один раз, за вторым попробую вместе. Per crucem tuam adoramus te domine. Попробуем вместе. Per crucem tuam adoramus te domine. Еще раз. Per crucem
Давайте пропою круцем туам, попробуем повторить. Круцем туам. Повторим. Круцем туам. Внимательно я подчеркнула. Круцем распеваем. Круцем туам. Еще раз попробуем. Круцем туам. Дальше слушаем. Adoramus te, Domine. Попробуем. Adoramus te, Domine. И соединим круцем туам, Adoramus te, Domine. Круцем туам, Adoramus te, Domine. И сначала один разочек пропоем вместе. Per crucem tuam, adoramus te, Domine. Повторяется. Per crucem tuam, adoramus te, Domine. Еще пару раз с регатом пропоем, чтобы получилось.
номер 38. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Дорогие в Христе, братья и сестры, дорогая молодь, кохані діти, розпочинаємо крижовий шлях Пана нашого Єзуса Христа. Хочемо затриматися над кожною стацією, щоб бути близько Єзуса, щоб його познавати. На початку цього набожества хотів би згадати слови Бенедикта XVI, Папи Римського, які на початку свого понтифікату, під час імши святої інаугураційної, казав: «Тільки тоді, коли у Христі споткаємо живого Бога, познаємо, чим єсть життя. Ми не з'являємося припадковим і позбавленим значення продуктом еволюції. Кожен з нас є плоном Божого замисла. Кожен з нас жадаємо, коханий і необхідний. Нема нічого пригожейшого, чим трапити у сеть Євангелія Христа. Нема нічого пригожейшого, чим познати його і розповідати іншим об сябровстві з ним. Звертаючи до молоді, казав: «Сьогодні хочу з моцею і переконанням, почавши від досвіду моєго довгого життя, сказати вам, дорогая молодь, не бойтеся Христа. Він нічого не забирає, а дає усе. Хто віддається йому, отримає в 100 разів більше. Так, отчините настежь двери Христу, а знайдете справедливе життя». Стація перша. Єзус осуджений на смерть. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Он раскрывший воду свою, светом умилый. Єзус безвинно осуджений. Він терпить невеликшую несправедливость у житті чоловічства. Несправедливость, яку здійснили люди супроть Божого Сина. У житті так само збираються ситуації, коли несправедливо осуджають мене. Тоді моя натура починає бунтувати.
Але здаецца і адваротнае, калі я сам асуджаю іншых людзей. Асуджаць заўсёды лёгка, таму што чужы грэх за сваёй пыхі я заўважаю больш, чым свой. Я часта сярод сяброў і знаёмых у пэўных кампаніях я пачынаю перамываць косткі іншым людзям. І менавіта ў гэтых выпадках, асуджваючы і абгаворваючы бліжняга, я выношу бязвінны прысуд Езусу. Знешне з'яўляючыся хрысціянам, унутрана я адварочваюся ад Хрыста. Езу, навучы мяне пакоры, каб я утаймоваў свой язык, а замест асуджэння бліжняга імкнуся дапамагчы яму ў змаганні са спакусамі і слабасцямі. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. jaki za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja другая. Pan Jezus bierze krzyż. Kłaniają Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz wyżył swою, świata kupił I, несучи свой крыж, ён выйшаў на месца, якое называлася месцам чэрапа, па-габрэйску Галгота. Як цяжка мне ўзяць свой крыж. Калі ў маім жыцці з'яўляюцца перашкоды, я часта пачынаю наракаць на Бога або абвінавачваю іншых людзей у сваіх праблемах, выкладчыкаў або калег па працы, сяброў або родных. Я гатовы на каго заўгодна ускласці адказнасць, але не на самого сябе. І тады я пачынаю граць ролю ахвяры. У гэтай ролі я магу пражыць нават шмат гадоў, аж пакуль не зразумею, што не жыў сваім жыццём. Езус дае мне прыклад адказнасці. Ён не пабаяўся ўзяць на сябе крыж, а мужна пранёс яго аж да сваёй смерці і васкрасення. Божа, дапамажы мне не наракаць на жыццё, а штодзённа браць свой крыж и самоудоскональваться. Witaj Maryja, полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. jaki za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Jezus падає перший раз. Пані Мщаталєв, пані Єзу Христе. Образ свыше Богу свою, света купил ты. Дождь стерня моцно стискає голову, а по тварі Єзуса стякає кров. Змучений бічуванням, обсміяний і опляваний жаўнерамі, Єзус годна нясе свой крыж. Аднак яго чалавечая натура не вытрымлівае, і Єзус падае першы раз. Я таксама падаю на гэтым шляху да збаўлення. Спакусаў так шмат, і супрацьстаяць ім так складана. Кожны раз, калі я здзяйсняю грэх, Єзус падае на зямлю разам са мной. Упершыню паддаўшыся спакусе, я магу упасці ў цяжкім граху і ідалапаклонства на доўгія гады. Маімі ідаламі могуць быць фанатызм, мода, ежа, адносіны або інтэрнэт. Як часта упершыню зроблены грэх можа стаць духоўнай праблемай, якую патрэбна вырашаць гадамі. На гэтым шляху навяртання ты і толькі ты, Пане, мне дапамога. Дапамажы мне падняцца, калі я упершыню упаду, калі будзе здавацца, што грэх перамагае мяне, а надзея знікае. Дапамажы мне успомніць у такія моманты, што ты падаеш разам са мной і не пакідаеш нават у хвіліны адчаю. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. jaki za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Jezus sustrakaja swoją maci. Panie Mщаталєв, Panie Jezu Chryste. Obraz wyszy Bogu swaju, świata kupił Ty. Марія, образ маці покутниці, яка каже так покликання свого сина. Яна згаджається з Божою волею навіть тоді, коли бачить, як покутує і помирає її син. Яна з'являється прикладом доброго сина, який навіть перед смертю не покидає маті одну, а доручає опікуватися над нею своєму вучню. Як часто ми не шануємо своїх батьків, або не можемо пробачити їм кривди, нанесені нам ще у дитинстві. Гэта непробачение живе внутри нас, правячи душу долгий час. Єзу, дай нам мужності пробачить і відпустить минулые кривди. Навчи нас не просто існувати побач з нашими батьками і родними, а сапраўды бути одною сім'єю, у якої володарить єдність, любов і спокій. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с тобою, благословленная Ты женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змілуйся над намі. Стацыя 5. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крыши муку свою светом купил Симон – чалавек зусім не звязаны з гісторыяй Езуса. Ён выпадкова аказваецца на крыжовым шляху. І раптам яго прымушаюць несці крыж нейкага злачынцы. Можна уявіць унутранае абурэнне, якое адчувае Сымон. Але, пранёсшы крыж, ён разумее, што Езус невінна асуджаны. У маім жыцці таксама здараюцца выпадкі, калі незнаёмыя людзі патрабуюць маёй дапамогі. Ці здольны я, калі патрэбна, паднесці крыж бліжняга? Можа, я праходжу міма чалавека, якому стала дрэнна на вуліцы, думаючы, што ён проста п'яны, ці адмаўляюся стаць на бок пакрыўджанага. Ці дапамагаю я іншым несці крыж, ці не дазваляю ім заставацца па-за цягніком, які называецца жыццё. Божа, па прыкладзе Сымона з Кірынеі навучы нас быць больш міласэрнымі і дапамагаць бліжнім, калі гэта патрэбна. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 6. Вероніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крыши муку свою светом купил Езус настолько змучены, што кроў льецца па ўсім яго твары, нават засцілае вочы. Ужо нельга трываць, але ў гэтай сітуацыі на дапамогу прыходзіць Вераніка. Яна не можа ўзяць на сябе крыж Езуса, але яна выцірае яго твар, каб хоць крыху зменшыць пакуты Хрыста. А я, ці здольны я падтрымаць таго, з каго насміхаюцца ўсе? Ці здольны пайсці супраць натоўпу і вызнаваць сваю веру, нават у грамадскіх месцах, сярод сяброў і знаёмых? Ці здольны хоць бы выцерці твар Езуса, выказаўшы сваё меркаванне ў спрэчцы наконт рэлігіі? А магчыма, у маім акружэнні ёсць людзі, якія прагнуць маёй падтрымкі. Часам простыя усмешкі і добрых слоў, а я не заўсёды бачу гэта. Езу,
Дапамажы мне, гледзячы на прыклад Веранікі, бясстрашна ісці за табою і вызнаваць цябе нават тады, калі ўсе будуць з мяне насміхацца. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. jaki za nas cierpiał od rano. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 7. Jezus padaje drugi raz. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz Chryściemu swojemu, świat odkupił Ty. Шлях на Голготу забирає у Єзуса апошньої сили. У ситуації, коли все його тіло болить і хоче піти, Єзус не витримує і падає знову. Мой шлях до святості так само не буває легким. Я, як і Єзус, змагаюся зі своїми грешними схильностями. Буває, мені здається, що я перемог свій грех. Тоді починає з'являтися пиха і віра тільки у свої сили. Після першого падіння я здолів піднятися, але щось здарилося. Сатана підкрався безшумно і хитро. Спочатку, пропонувавши здійснити легкий грех, нічого страшного, подумав я. Усе так роблять, може, це і не древне. І тут я вже готовий здійснити тяжкий грех, з яким змагався довгий час. Так легко спокушений, і знов падаю. Христе, допоможи мені у моменти спокусу і падіння розлічувати не тільки на свої сили, але приходить з молитвою до Тебе, бо тільки разом з Тобою я можу супростояти злу і прийти до збавлення. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. jaki za nas cierpiał od rano. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 8. Jezus ucieszaje jeruzalemskich żanczyn. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz Chryściemu swojemu, świat odkupił Юна,
Jezus, який витримав стільки здеків і кпінів, який згубив ужо подчас бичавання і укоронування тернем шмат криві, а пошні свої сили тратить на сутяшення інших людей. Я б у такой ситуації, певно, ужо проклинав увесь світ і жадав отпомстить своїм ворогам, а Христос думає про інших. Серце Єзуса болить у першу чергу за моє невертання. Я сам не вмію оплакувати свої грехи так, як оплакує їх Єзус. Мені так часто не хапає внутрішньої скрухи, як не хапає її єрусалимським жінчинам. Махчима, я настільки боюся показатися смішним у очах інших, що за своєю маскою обияковості ховаю невиплаканий грех. Гэты грех, ніби вялізная жаба, сядзіць унутры мяне і атручвае маё сэрца. Боже, дапамажы мне перамагчы свой страх і выпусціць на свабоду сваю скруху. Не баяцца прыйсці з сапраўдным пакаяннем да канфесіянала, нават выплакацца, калі я гэтага сапраўды патрабую. Дапамажы мне праз гэтыя слёзы пакаяння очистить, нарешті, своє серце до конца. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная тыми женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. який за нас терпів ад ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 9. Єсус падає 3-й раз. Кланяємося тобі, Пане Єсу Христ. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Третье падение, опошнее перед укрыжованием и смертью Иисуса. Я думаю, что дошел до места здійснення своего покликання на землі і раптом знов падає. Падіння перед фінішем, падіння перед перемогою над смертю, падіння, яке повинно було стати перешкодою, але стало стимулом для Єзуса йти до кінця. Твоя мужність, Єзу, дає сили і мені. Ти падаєш 3-й раз і на гэтым шляху не скараєшся. Я так часто повторяю одні і ті ж грехи, що часом здається, ніколи не перемогу їх. Але твой приклад дає мені надію і моц дійничать, змагатися зі своїми слабостями, знов і знов підійматися. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. який за нас терпів ад ранов. Єсу Христе, змилуйся над нами.
Стация 10. З Jezusa zdźerają cienie. Panie się Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz kryszy mógł swою, świata kupiły. Змучений і збитий перед натовпом, Єсус ще терпить моральний збір. Одіння, яке зриває з його, символ оголеності і моєї душі так само. Єсус терпів безвинно, і тим не менш не нарікав. Колькі разів з мене здирають одіння. Коли хтось починає здирати з мене маски, я становлюся оголеним перед громадством і самим собою. У этой ситуации я часто бунтую и обураюсь, заместо того, как поглядеть на себе правдиво и почать зміняться. Боже, навчи мене щирості, щоб я не ховався за одінням криводушності, а правдиво служив Тебе. Witaj Maryja, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. jaki za nas cierpiał od rana. Иисус Христе, смилуйся над нами. Stacja 11. Ukrzyżowanie Jezusa. Panie się Tobie, Panie Jezu Chryste. Obraz kryszy mógł swою, świata kupiły. Кульминацией избавления свету Иисуса прибивают до крыжа. Острые цветы урезаются у Его безвинные руки и ноги, проливаючи кров збавці. Над головой Иисуса висит подпись «Гэта король юдейский». Иисус сапраўдны король усяго свету, один монарх, який сам служив своїм подданим. Цвік граху уразається у моє серце і одночасово у серце Єзуса. Ён протинає мені наскрозь, стискаючи усю нутро так, що я не можу дихати. Гэта стан тяжкого граху, у яким я так часто знаходжуся. Стан, коли Єзус у моїм серці укрижовують. Ён терпить ад майго брудного, просякнутого грахом сердца, от сердца, скамянелого за долгие годы безвер'я, або несапраўднай споведи, от сердца, якое добраахвотна пайшло на укрыжаванне грахом. Езу, я так часто укрыжоўваю Цябе, что нават перестаю зауважать это, и мое сердце становится скамянелым. Перемени меня, очисти меня от моей пыхи, растопи моей скамянелости и вспомни про меня, коли придешь у владарства Айца. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. jaki za nas cierpiał od rana. Иисус Христе, zmiłuj się nad nami.
Стация 12. Jezus помирає на крижі. Розважаючи цю стацію, вони стоять на коленях. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Образ криши муку свою, свет откупил ты. Езусу здається, що він зусім один у момент своєї смерті, що Бог його покинув. Гэта момент адчаю, які адчуває кожен чоловік. Мне так само часом здається, што ўсе навокал супраць мяне, што няма ніякай надзеі, а сябры і знаёмыя не падтрымліваюць. Варта ўзгадаць у гэты момант Езуса. Ён, як і я, перажывае такі момант перад сваёй смерцю на крыжы. І нават калі мне здаецца, што я маю невырашальную праблему, варта, як і Езус, даверыцца Богу, таму што пасля момантаў адчаю надыдзе пара ачышчэння і духоўнага ўваскрашэння разам з Езусам. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была спрадвеку цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Христе, змілуйся над нами. Стація 13. Єзуса здимають з крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Образ криши муку свою, свет откупил ты. Так мало довіру до Тебе, Єзу. Я часто все хочу зробити самостійно. Магчыма, я толькі фармальна з'яўляюся хрысціянінам, а на практыцы я давяраю Божай волі. Я быццам той жаўнер, не веру, пакуль не ўбачу кроў і ваду, што выцякаюць з свайго боку. Калі ўсё ў маім жыцці ідзе добра, верыць даецца лёгка, а калі толькі прыходзяць выпрабаванні, з'яўляецца сумнеў. Тады я пачынаю патрабаваць доказаў, і вера моя гасне. Дапамажы мне, Бога, Божа, не трымацца за свае добрыя адчуванні або перажыванні падчас малітваў, за прывязанасць да касцёльных сяброў або да святароў, а прыходзіць у першую чаргу толькі да Цябе, бо знешнія абставіны змяняюцца, а Ты, Божа, такі самы заўсёды, ва ўсе часы. Вітай, Мария, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. який за нас цярпеў ад ранаў. Иисус Христе, змилуйся над нами.
14. Jezusa kładuć u grabnicy. Panie siatanie, Panie Jezu Chryste. Obraz kryszy Bogu swojemu, świata kupił Вот и все. И скончилося. Езуса кладуть у гробницу. Однак історія збавлення тільки починається. Гэты шлях Езус пройшов за кожного з нас, за мяне і цябе, каб мы, моладзь 21 стагоддзя, у час глобалізацыі і развіцця тэхнікі, у час штучнага інтэлекту, ухвалення дашлюбных сувязяў, легалізацыі абортаў і аднаполых шлюбаў, не забыліся пра самае галоўнае – збаўленне душы. Каб наша сутнасць, якую так прыгожа Бог назваў чалавекам, засталася цэлай і не знікла з твару зямлі. Езу, дапамажы кожнаму з нас чакаць цябе ў пакоі, у пакоры, міласэрнасці і любові, якой ты навучыў нас 2000 гадоў таму. Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избав нас от злого. jaki za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Кожны з нас жаданы, каханы і неабходны. Пане Езу, все, што мы разважалі, все, што Ты учыніў, навіта дзеля нас, для нашага збаўлення, дзеля любові. Дзякуем Табе за гэтую ласку. Бачым наше жыццё. На заканчэнне гэтага набажэнства хочам узгадаць словы малітвы верша, якія былі знойдзеныя пасля смерці ў брывяры і малітоўніку святой памяці ксяндза арцыбіскупа Юзафа Жыцінскага. Прачынаюся рана, кажу: як мытнік Закхей буду раздаваць, як Сымон буду насіць крыжы іншых, як Вераніка буду выціраць твары, як Стэфан дазволю, каб мяне ўкамінавалі, як Езус на крыжы буду прабачаць, як Францішак буду любіць. Вечарам прыглядаюся ў люстэрка і бачу Адама, які толькі што з'еў плод, Каіна, які толькі што забіў, Юду, які толькі што здрадзіў, Пятра, які толькі што
адрокся Пілата, які тільки що обмив руки, і засинаю на мокрой от сльозов подушці. А вночі приходить Єсус і питається: «Чи любиш ти мене?» Чтобы отримать отпуск, Костюл нам дає за уділ на божестві крижового шляху. Помолимся у інтенціях святого Отця Францишка. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Вітай, Мария, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Як была справедливу теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Номер 42.